Доброй раніцы, мої шановныя. Так, калі ўжо зазірнулі на ютубчыку, то калі ласка уподабайце ды падпішыцеся на канал. Вось, падпішыцеся на канал. А мы працягваем з вами гуляць сёння ўжо Long Dark. Long Dark, на якім мы жывем ужо 320 дзён, ці колькі. Так, трэба працягнуць, паглядзець зараз будзе. У наш каляндарык мы тут намагаліся, выбачайся, чуллівасць, адчувальнасць, выбачайся, адразу змяніць. Усё мы сабралі, дарэчы, усё мы здалі, нам не пашанцавала на мінулым стрымы напрыканцы, што мы не паспелі да рацыі, пакуль яшчэ была гэтая паўночная зелень не было. Вось, тут у нас шмат што ёсць, дарэчы, але апроч іншага ёсць тое, чаго не трэба, гэта завіруха. Зараз хочу паглядзець, як мы тут маемся. Запалак у нас, якое колькі? 2, 3, 4, 5, приблизно 60 запалак. Сюды давай. Прыгатаваць бярозавыя гэтыя лісты. Так, сярэдзіна дня. Сярэдзіна дня гэта кепска. У нас яшчэ застаўся адзін акумулятар у суседняй лакацыі, трэба да яго таксама схадзіць. Ну і плюс я наколькі памятаю, мы ж узялі, так, мы зрабілі сабе стрэлы. Выдатна. Завіруха дзьмуе, таму не трэба тут бадзяцца. Як заўсёды. Нам, па-першае, трэба дачакацца будзе зяння. Я меркаваў, што гэта будзе гэты дзень. Але ўжо як ёсць. Можа, тут прыйдзецца пасядзець крыху. Так, 19 яшчэ, добра. Ліхтар, нож. Усё няблага выглядае. Так, вады ўзяць. Узяць вады. Альсевіч, вітанкі. Рада цябе бачыць, шаноўны. Сюды заскочылі, вопратку паглядзелі. Нібы ўсё, вось гэта можна толькі адрамантаваць. Гэта ў нас паўградуса, правда? Плюс-мінус забірае пакуль што. Так, 11. Выдатна, павязку. Дарэчы, можна было пазрабіць, але хай будзе. Зробім, калі на тое будзе час. Думаю, наконт запалак. Нас жа ж прыблізна кілаграм запалак зараз з сабой цягаем. Штосьці мне падказвае, што лепш іх скінуць, каб яны пачакалі нас. Толькі вось пытанне, куды? Так, давай 11 тут. Ну, на некаторых часах мусіць хапіць. Ось так. 2 пакуначкі буду з сабой цягаць. Давай. Ну давай, кладзіся. Алера, бляха, гэта каліжан мадэль. Велічэзная. Всё? 5. Гэта дзеля таго, каб не цягаць з сабой такую колькасць вагі. Потым вось гэта скідаем. Так, вось гэтае возьмем. Зараз пагляжу, што ў нас тут па гэтых рэчах. Ну, нармалёва, слухайце, усе добрыя. Давай вось так. 5 возьмем з сабой, каб нам прайсці праз пячору тую. Сёння майму каналу 2 гады віншуе, за 2 гады набраў 150 падпіснікаў, набраў практычна 7600 праглядаў і зняў 87 відэа. Ну, добра, выдатна. Няблага. Алекс, вітанкі, ці магу я табе раз у ТГ напісаць, каб знайшоў і адправіў ноут сёння? Алекс, мяне не будзе на наступным тыдні. Калі ты яго вышлеш сёння, то калі ён прыедзе да мяне? На наступным тыдні я лячу ў Грэцыю, і мяне не будзе ажно да наступнага аўторка. Так, ён заўтра мусіць быць, так? Чакай, я зараз пагляжу тэлегу. А мы з табой у тэлеграме пісваліся, я ўжо не памятаю.
Бо мне падаецца, я Шагрэль. Так, у меня Шагрэль ёсць у Тэлеграме, а цябе няма. Хорошо, я пачаў рабіць відэо на беларускай, у мяне ў наступны тыдзень перадапошні тыдзень вучобы. Мы з табой спісваліся, падаецца, у Дыскордзе. Ведаеш? У чаціку ў Дыскордзе. Паглядзі там, калі ласачка, дзе я посціў табе гэтыя свае дадзеныя. Альсевіч, малачына, працягвай. Гэта вельмі прыемна, што пашырылася колькасць контенту беларускамоўнага. Тое, што ты пачаў голам і не агучкамі, а перакладамі займаешся, гэта выдатна. Мяне гэта вельмі цешыць. Так. Тыпу тут усё. Што я хацеў зрабіць ці не. Так, 5 ёсць. Гэта ёсць. Ну, зараз усё. Больш няма чым займацца, апроч таго, каб адрамантаваць сабе вопратку гэтую. Давай возьмем. А іх халера, бляха, з гэтым надвор'ем. Ну, курвіска, едзьмуе. Я ж не блытаю, едзьмуе. Там вы, паскудства, гэта увесь дзень нас не выпускае з гэтага месца. Добра было б, каб у нас магчымасць яшчэ была пасмажыць гэтае мяса, бачыце. Цэлы мядзведзь ляжыць. Ну, але як ё? А што, 5-й эпізод пераклалі ўжо? 5-й эпізод, маеш на ўвазе Лонгдарка? Не перакладалі. Ніхто не браўся за гэтым. Так, так усё ў лесе ё. Кажа, усё ў лесе ё, не. У лесе нема таго, што мне трэба. Ну, карацей, я ўжо не пайду. Так, можна было б, дарэчы, гэтага адрамантаваць, бо бачыце, 72%, у нас 4,5 градусы. Каб сабе гэтага каптура адрамантаваць. Дзе ў нас скура ляжыць? Я яшчэ думаю, ведаеце, што раптам, калі ззяння не будзе, вось, мы сходзім сабе, завозьмем апошні гэты акумулятор, сюды прыцягнем, то у нас застанецца яшчэ інструменты, каб зрабіць на засолку мяса. Куфар. Вось што трэба будзе зрабіць. І яны ляжаць мяне, наколькі я памятаю, у загадкавым возеры. Вось там туды трэба будзе злётаць. Ой, паскудз, чакай. А няўжо ў мяне скуры помы не было? Штосьці мне памятаю, што недзе я складаў. Памыляюся я. Дарэчы, вуды можна зрабіць. У нас адна ёсць. Вось, вуды. Давай сюды. У наступны раз мы будзем уручную вводзіць рыбу. Гэта аддай. Тут недзе леска была, во, кручок яшчэ адзін леск. 3 вуды. На некаторы час мусіць хапіць. Кніжак ніякіх няма пачытаць? Няма. Дык усё. Усё, давай скіпаць час, бо няма чаго. Я тут ні халеры не зраблю вот таким надвор'ем. А, Т9 в DC. Я зразумеў, у Дыскорду знайшоў то, што неабходна было. Так, ведаеце, што у нас тут ноч, але ноч, так. Давай 2 гадзінкі. Каб не праспаць нам гэтую ззянь, раптам яна будзе сёння. Так, я сёння чытаў навіну, што рэмейк першай частцы Silent Hill выйдзе 31 кастрычніка 7/27. Вельмі доўга прыйдзецца чакаць.
Не тое слово. Ось хто придумав, бляха гэткая. Закрыла нас тут на целую гэтыя сотні. Прасядзелі, бляха, сабе толькі 2 кофты гэтыя шведары адрамантавалі. Затое будзе якасным? Ну, будзе бачна. Sony заўсёды робіць неяк, ведаеш, на адпаведным узроўні. Будзе бачна, Альсевіш, як выйдзе, наколькі якасным. Так, ніякага зяня, вядома. Звычайно так і бывае. 2 гадзінкі чакаем. За гэты час можна перакласці ўсю серыю. Хтосьці будзе рабіць, вядома. Бо гэта вельмі цяжка. Ну што, ўсё? Адзем паяму я мяса краху. Блять, вось гэта я сабе паднасраў. Чакай, яно было сырое ці што? Так, харчовае атручанне. Гэтае мы зрабілі. Час аднаўлення 10 гадзін. Мяса драпежніка. Значыцца, будзем рыбы раптам што? Ось паскудства. Вас ванітую, калі не працягваю, боль-не знедужайце, можете памерці. Так. Гаўно, блин. Трэба сачыць за здароўем зараз. Блять, няма гэтага Соніка. Сырое, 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 сырое. Няўжо тут трапіла мне сырое мяса? Бле. Рэйвен, вітанкі. У нас на суботу ўжо 34 абяцаюць. Спачуваю. Вельмі спачуваю вам. Так. Блага было б гарбатаю справіцца, слухайце. Олдскул, вітанышкі. Вітанышкі. Дарэчы, вось, паколькі ўжо сабраліся гледачы, я там паглядзеў, што мы маем у... Як яго... У Xbox Premium, ці як ён там завецца, Xbox Pass. Вось, ці там ёсць гэтая другая частка. Другая частка была, але яе прыбралі. Я вось учора палез глядзець. Так што Far Cry маецца на ўвазе, а тая надбудова DLC-шная, яна, карацей, платная, 70. Яна ўсё адно гаўно. Не, другая частка была больш-менш, я памятаю, якая яна была. Ідем пагрэемся. Так, а у нас ХП сыходзіць. Все ж таки у нас сыходзіць ХП. Калі ты ў нулявы гуляў, то мо і так. Ну так, тады і гуляў толькі. Яшчэ на ЛТшным маніторы, я памятаю. Так, ну пакуль што. Чакаем. Паўзе да здароўя ўніз праз гэтую атруту. Ой-ой-ой. Вось гэта мы, вядома, тут так.
Што тут можа быць? Ну, мы можам заняцца, дарэчы, ўсё ж такі прыгатаваннем таго мяса. Адпаведна, зараз сабе распалім. Але зараз гуля моцна старэла. Магчыма, так. Я памятаю, што там было больш-менш прымітыўна. Come on, little fire. Ну, але проста ў якасці кантэнту, чаму і не. Так, закидваемся. Сюды мы ставім пакуль што банку. Гатуем сабе бярозку, каб у нас ХП аднаўлялася. Так. Вітанкі, Верва, вітаначкі. Раніца пачынаецца пад песню гурта Вінтаж. Не ведаю, у мяне не так. Так, выпілі. Ляглі на гадзінку. Як я маюся? Добра. Все добра. Адзінае, што вось я казаў, што Far Cry другога нема, значыцца, серыю Far Cry мы па сутнасці скончылі. Вось, я ўжо усталяваў Dead Space, таму як павярнуся, дык будзем гатаваць стрымы рыхтаваць па Dead Space. Skyrim? Ой, не, гэта трошкі не мая гульня. Skyrim, вядома, паважана, ўсё такое, але... Я памятаю, я гуляў. Я не люблю гэткія гульні. Доўга сядзець, бо яны надакучваюць мне даволі. А вось Ведзьмара, так, Ведзьмар з'явіцца ў скул. Ведзьмар з'явіцца па пятніцах. Ужо праз тыдзень. Ведзьмара 3-го пачнем праходзіць. Вось. Ну, адпаведна, Dead Space з'явіцца праз тыдзень і Ведзьмар. Яшчэ што там, а мне падабаецца, як яно гарыць, людзі бегаюць, штосьці мітусяцца, так. Xbox Pass называецца, так, менавіта. Давай, дзяўчына, набірай. У Dark Souls 3. А Dark Souls, нагадайце, калі ласачка, гэта ж бясконцы нейкі файтинг, правда? Такі надта хардкорнае нешта, ці я памыляюся. Так, гэта эпічна. Ён хардкорны. Так, мне падаецца, чакай, гэта тая гульня, у якую гульняў Ватафака? ВРВ. Калі так, то дакладна не. Я не памятаю нешта, што штосьці не нагадывае. Я спрабаваў пагуляць у яе. Калі там крацей шмат трэба паміраць, проста праз тое, што у цябе персанаж недастаткова пракампаваны, то не, зноўку, гэта ж не маё. Анальны развальцоўшчык. В такім выпадку дакладна не. Так, 1:53. Як мы там пачуваемся? Ужо 6 гадзін. Добра.
Пазбавіцца гэтага атручання. Самурай з Радомі, честь, чема, Максим? Moja ulubiona lokacja, autostrada, jakby mógł, to bym w prawdziwym życiu znów zbudował sobie i taką stację benzynową z warsztatem. Wydaje mi się, żeby wydatkowałeś na to wszyscy pieniądze, całą Polskę, nie? W takiej lokalizacji. Bo ja wiem, ile kosztuje nieruchomość na wybrzeżu. Так, треба попить. Холера, неблагое надворье было б, как прогуляться туди. На ту локацію, де у нас знайдуються акумуляторы забрать грузоводу. Ты нават і припомпаваны будешь помирать. Ну. Сука. Кап тебе лихо. Мінус яшчэ одна запалка. Ой, как тебе распирозала, паскуда. Niestety это только такая моя фантазия, ale miałam być dość miejsca na motocykle. Забуйся зусім за гэтае паліва. Ты... Ну збирай, ну курва ты. Ой, боже, ну як же жити тяжко. Так. Два кавалочки ёсць, сюды, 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 і лягаем спаць. Ну, карацей, зараз ось так ноч сабе прабавім. Яшчэ напарым сабе гарбаты з бярозы. Як мы тут? 3 гадзінкі засталося, выдатна. Вечер прыйшоў. Можа, слухайце, сёння будзе у нас нейкае ззянне, бо бачыце, неба якое светлае. Можа, пашанцуе. Рейвен, спаць падвук смажачыся мяса. Мега утульны. Падкінь туды бульбу яшчэ. Дарэчы, бульба ляжыць. Так што магчыма. Дарэчы, Рэйвен, а ты бачыў, як Вінцок Вячурка разбіраў, адкуль паходзіць назва бульба ці не? Чаму менавіта беларусы так кажуць? Яшчэ не траплялася, трэба зазірнуць. А гэта ён даўно распавядаў? Ён гэта даўно разбіраў. Насамрэч. Так, мне трэба, дарэчы, мяса нейкага праглынуць кавалак. Гэта я да таго, што яно зусім не відавочнае паходжанне гэтае. Бо ўсе ж славяне кажуць па-іншаму, хто картопля, то картофель,
О, нарешті атручення зникло. Все, засталося тільки позбавитися гэтай ризики. Так, а што тычыцца рызыкі? Што ў нас маецца? Вядома, у нас гэтае вось харчаванне ёсць. Кажуць, з драпежнікаў. То мне што, можна трусаў палавіць, пахадзіць? Ну, курапатак, соў-соў, як кажуць у нас у Беларусі. Вось, але... Рыба ёсць. Цікава, вось гэтая вось рызыка, і колькі яна вісець будзе? Ой, ну зусім маланькая. Так, 40 хвилин, 2 годины. Мы тут выспанные, бляха, за увесь час, покуль мажем мясо. У нас на Полесье кажуць картопля. То про суседзяў відавочна. Добра, забайце его, пойду шукать видос. О, бляха, бошка яка раскаленная. Так. 3 гадзінкі, 4. Ну, паглядзім, як яно тут будзе. Ну, сапраўды, слухайце, максімум пара гадзін. Зараз толькі трэба тлушч прыбраць, які у нас тут ляжыць. Так, ось адзін, другі. Так, 3 кавалачкі, добра. Шкада, няма, бляха, гэтага паўночнага ззяння. Не надта хоча нам гульня дапамагаць. Так, 45, 46. Сюди 2,32 засталося. Гэта на 2 разы. Ну і плюс гарбата будзе, слухайце. Так. Одразу 3 кавалки здвигну. Воды бахнем. Потім ще гарбатка доберем. Паразити гэткі. Живуть у нас. 41. Сюди. 57, 47. Давай ще закинем. Ось так приблизно.
І поставім толькі не ваду, калі ласка мне, а вось гэтага. Так, вітанкі, Фэй, як маюся? Добра маюся, слухай. Вось учора, як я казаў, усё падрыхтаваў нібы пад свою гэтую вакацыю. На наступным тыдні усё паскідаў. Я спадзяюся, там сырога мяса не было. Ці было? Пілою прыгатавана. Нібы ўсё прыгатавана. Добра. Ой, панядзелак у отпуск. Так, панядзелак ужо палячу. Так, бахнули гарбаткі. Давай закінули яшчэ. У нас агулам колькі ёсць у інвентары яе? Толькі адзін кубачак, на жаль. Бок трэба 2 кубкі, як найменш. І другі кубачак, добра. Ваду. І давай яшчэ ваду. Так, пакуль мне мядзвежае мяса нельга есці. Яно у нас тут асноўнае, на жаль. Трэба будзе рыбай ўсё ж такі карыстацца, ну і адпаведна... Эй, дзе дзверы? Ледзь не згубіўся. Гэтае... Я ў отпуск з панядзелка. Фэй. Супадзенне? Калі ўявіць, то ты прастаўлены сачыць за мною. То можна падумаць, што гэта не супадзенне. Правда? О, выдатна, паходня. Добра. Так, мы гарбаткі выпілі. Усё. Давайте лягаць спаць. Супадзенне не выпадковае, не кажы. Так, ну амаль што раніца, тут не будзе ўжо ніякіх у нас з паўночных ззянняў. Значыцца, спакойна лягаем спаць. Так, яшчэ не раніца, правда? Нешта яно зусім на месцы стаіць. Ну халера, ну. Паскудства. Так, давай, сядзім. Вылечана. Ашалець, дзякуй. Дзякуй. Я ўжо хвалявацца пачаў, я ўжо план выносіў, што ў нас будуць гэтыя паразіты і гэтак далей. Паскуднае мяса, слухайце, бляха. Все ж таки трэба рабіць шмат прыпасаў з аленя. Гэта добра, што ў нас ёсць. О, добра, дарэчы. Добра. Зараз пойдзем у паход у суседнюю лакацыю, забяром адтуль акумулятар. Прыпрэм яго сюды, бо ў нас яшчэ будзе замовы ад гэтых гандляра з акумулятарамі. Так, што б я хацеў? Адзінае, што я б хацеў. Там ён 15 кілё важыць, калі добра памятаю. Вопратку усё. Вось тут трэба неяк гэта наладзіць добра. Так, вядома, гэта я скідаю. Я вось не памятаю, там жа ж нам няма чаго пілаваць, правда? Лепш скінуць. Дарэчы, чаму ў мяне гэтых так шмат. Ось так, 4 будзе дастаткова. Праз пячору прайсці і павярнуцца потым. Так, ліхтар няхай можа будзе, слухайце. А можа і не. Колькі б яго? Паліва, палова. Так, выбачаюся, мне трэба на хвілінку адскочыць.
Так, повертаемся. Яшчэ раз. Ножовка, ці патрэбная мне ножовка? Цялок мусіць быць. Потому что там могуць трапіцца. Так, вугельчик трэба скінуць. Вугельчик, да, дакладна. Где ты? Так, каменчик хай будзе, гэтыя два хай будуць. Нам трэба іх скарыстаць. Ну, кручкі нам не перашкаджаюць і вуды. Лом. Цвікадзёр трэба скінуць. Так, і... Не хочешь покласти нормалёво, ну то добре. Як-небудзь дамо раду. Тканіны да халеры. Тут у мяне яна ляжала, ці вось тут. Вось тут яна ляжала. Одну, каб павязку зрабіць. Так, 32. Ну, нібы няблага ўжо ёсць. Воды только мало. Воду взять одну. Так. Все, заплечник. Так. Это зараз скинуть. Давай возьмем рыбу, съемо. Еще раз. Ось, і пайшлі. Так, шкада, што вецер будзе халадно. Моцна халадно будзе. Так, по плану, пакуль мы будзем чакаць тут гэтае паўночнае ззянне, схадзіць сюды забраць акумулятар. Вядома, яшчэ сабраць там будзе вугаль у гэтай шахце. Ну, то бок дзве шахты нас цікавіць. Па-першае, гэта пераходная, па-другое, гэта там на самой лакацыі будзе яшчэ адна малая. Вось так. І другое, гэта накірунак у загадкавае возера збегаць за інструментамі, якія нам дазволяць зрабіць куфар для засолки мяса. Вось. І мы туды рыбу напаем 20 кіляў, каб было. Адпаведна, у нас гэта будзе сушоная гэтая рыба, якая нам спатрэбіцца ў капальні Лэнгдона. Будзем там сядзець 25 дзён, не вылазячы. Так, што яшчэ? Ну, па сутнасці, гэта з такога у бягучых бліжэйшых задачах усё. Нам галоўнае толькі злавіць будзе паўночнае ззянне, да паразмаўляць з нашым гандляром, каб узяць наступную нашу задачу. Я мяркую, што гэта мусіць быць яшчэ адна задача на адведванне бункера. Нібы апошняя. Але хто яго ведае. Пабачым. Бо я ніводнага разу яшчэ ў жыцці не праходзіў гэтых задач, таму не ведаю. Ось, ну а потым, калі мы ўжо скончым з гандляром, то, адпаведна, потым будзем працаваць над, як ён, божухна, картографам гэтым. Дасягненнем. Адведаем кожную хату яшчэ там. Так што ўжо пераахалоджанне, шкада, а яшчэ далёка пердоліць.
бляха, з вашими гэтымі отрыскамі. Так, ось уже переход, ну давай, не спиняйся. Треба взяти, мабуть. Угу. Бо там можуть нас зустріти на увоході. Боль вандровника, кажуть. А где вы там рвете? Там мусить быть олень. Ну и пара волков. Где ты, говно? Ай, будут руки трястися. Подалося, что лежала Галинка. Ще хтось там напереди. Так, загреться. Ну, давай, клади. Валера, ясная, ну. Так, только не сон. Цікаво, чому хати погорели тут у гэтej місцевості? Смітті подобрати. Так, ну
С таким надворьем нам не распалить вогнище, на жаль. Так что придется скористаться, мабуть, ліхтаром. Каб не витрачати запалку, правда? Так. Ну что, ходим. Малы там за дверыма песні пее. Сумую уже по школы, мабуть. Идем сюда. Так, краці, треба смажити не бульбу, а бальбус. Як варіант, так. Так, сюди ми відступаємо. Гэта мы... Так, вось гэта, оп, а 21 гэта шикоўна. Просто выдатна. Так, дзе мои гэтыя паходні старыя? Збіраем. Але просто дзеля чаго я гэта рывен? Дзеля таго, што бачыш, як беларусы ўсё ж такі адрозніваюцца ад іншых славян. Што вось гэтыя менавіта сувязі нашыя спрадвечныя, яны нас, як гэта завецца, чакай, на падкорцы, карацей, робяць нашу розніцу. Шпільна. Так, тут нас могуць сустрэць, таму адразу хапаем рукі. І пайшлі за акумулятарам. Не-не-не-не. Так, вольно. Ну, ніби падобна на тое, што вольны шлях, добра. Тут ще за рогом можа быць стаяць наш сябар. Дарэчы, Рэйвен, я там бачу, мне лёгка кідаў спасылкі на Стиме гульню, якая завецца The Red... Выбачаюся. Ах, дзеці. Кветка жыцця.
Забыўся, што казаў ужо. Так, але мне падаецца, мы душылі тут гэтага ваўка. Які вось тут звычайна бадзяецца. Іх тут двое, і мы двоіх душ... А, ну хаця ўжо час прайшоў. Ім же ж патрэбна 5 дзён гульнявых, каб адрадзіцца. О, даже нават засталіся пер'і. Нібы Соніка зяе, а Соніка нема. Так, это все чапляем. Вожик, вітанки. Вітанки, вожичок. Інфа, і, до речі, для цябе ёсць. Магчыма, карысна яшчэ соль трэба будзе забраць адсюль. На аккаунт учарашняга, таму што я паглядзеўшы у Xbox Pass, там выдалілі другую частку Far Cry, так што наступная гульня у нас па серадах гэта будзе менавіта Dead Space. І я буду выкарыстоўваць твою назву, якую ты прапанаваў. Dead Space. Яна мне спадабалася. Сюди. Давно не были, слухайте, вугалю насыпала багато. А ты у ремастер будешь гулькаться так? Я уже усталяваў, уже запустил, уже наладил стрим, как был. То бок мы уже... Завтра, я мяркую, завтра мы згуляем альбо у Dead Space, альбо у Ведьмара перекладом. Ось такий у меня план. Так, бачите, колькі тут усього нам треба тягати. Тут вугалю шмат. Валера. Так, де гэта вось паходнім. Вось. Так што заўтра будзе просто новая гульня ў нас. Я яшчэ падумваў наконт Еўратраку, але... Ну, потым возьмем. Давай спачатку сходзім за паходняй. Каб вышэй падняцца, каб... Калі будзе мядзведзь, мы яго ўбачылі здалёк. Бо ён нам лёгка можа паднасраць тут. Так, добре. Пайшлі. Так, наколькі я памятаю, ваўку тут же ж нема на тэрыторыі гэтага завода. Ён там вые на лёдзе. Вот мы нібы ўсё залуталі. Вугалю нацягалі сюды. У першы раз, калі мы бадзяліся. Так. Вецер падымаецца, гэта кепска. Так, што па акумулятарах? Вось ён апошні. Вяртаемся адразу. Гэтае я не пацягнуў. Бачите, у твар, бляха, дзьмуем. Зараз нам крыху падкіне экшону.
Шлях вольны. Добра. Так, з улікам таго, што у нас вецер падняўся, мяркую, што вугаль нам не варта зараз браць з сабой. Лепш сюды асобна неяк паварочвацца за гэтым вугалем, перацягваць яго на іншую лакацыю. Так, капец. Завіруха ідзе, бачыце? Точно, хутчэй, божух, наклыбай. Так. Давай ми тут ось так зробимо. Номер. Что номер? Висит по центру экрана. Так. Звычайная справа, калі з іншага боку ідзеш і знаходзіш яшчэ што-небудзь. Не забыться, что тут соль мается. Так, тут мусіць быць крыху лягчэй, адзінае, што вецер зменіць свой накірунак, я ўпэўнены зараз. Ён жа ж не можа спакойна дзьмуць нам у спіну ці ў бок. Та ти що? Каже, нешта цяжкавата ёй. Ну давай уже, ну чапляешься ты. О, почалося. Меркурл Фей, вітанки. Я адсюль павітаешся, малайчынка. Давай мы гэта збяром. Так, і што рабіць, як нам быць? Бо мы там, калі перайдзем на нашу лакацыю, там уже схавацца няма дзе будзе. Это завіруха нас паскубе. Давай вось так зробім. Та не скуголь.
Ось так. Гэта хай тут ляжыць, мы тут паціху пройдзем сабе. Вітаю, Вадзім, вітаначкі. У каната Гаррі Поттера ідзем. Не, мы апошні акумулятор забралі з кітабойнай гэтай станцыі. Зараз цягнем яго на нашу базу. Ну, таму што не было, дарэчы, паўночнага ззяння, зноўку мы факапілі гэтае сабе. Ну і карацей чакаем ззяння, потым, калі што, сходзім яшчэ ў загадкавае возера за інструментамі. Як заклён, няма дзе будзе. А нагадай, калі ласка, дзе гэтая комната Гаррі Поттера, як ты кажаш? Соль. Яшчэ солі пазбіраць, сапраўды. Там бах цікавы з цэлай тэхналогіі ўваходу каля кітабойнай станцыі. А мы там не захраснем на смерць? Каб наша серыя не перарвалася жыццёвая. Она уже есть и хочет. Так, а тут завіруха. Ну мы адсюль яшчэ ў пячор патрапіць зможам. Яшчэ паспеем. Папіць то, мабыць, не. Ну, папіць божахну. Далей туды, там далёка. Это будет цяжка. Мяне ніколі не ўбівала і не чуў, щоб когось убивала. Не, я ў сэнсе таго, каб там гэтая комната, яна была б, ведаеш, не тупіковая. Ты туды патрапіш, вось, а назад уже ніяк не выйсці. Ладно, пойду на мид, запомните меня молодым пригожим. Мы на тебе ніколи не забудемся. Так, а няблага, мы дайшлі даволі хутка. Я лічу, што будзе горш. Дзякуй. Так, шкада, што ваўка мы там забілі даволі далёка адсюль. Так, ну што рабіць? Што рабіць? У нас ёсць ежа, дарэчы, рагозу хапае. Але так ужо не хочацца яго вытрачаць, гэты рагоз. Двадцать два кавалачкі скінуць, хоп. Так, агулам у нас перагруз на 3 кілаграмы.
Ну, амаль што на 3. Каб зацягнуцца туды. А што ты праспалі пострел Авроры? Не праспалі, мы проста уначы, калі аддалі яму скрыню тую чорную. Я лег спаць на колькі? На 4 гадзіны, падаецца, увечары. Прачнуўся ноччу, адпаведна, там было ззянне. Я пайшоў, забраў. І калі павяртаўся, проста прагрузка гэтая ж была з вуліцы на паліўную станцыю, і ўсё. І ўнутры ўжо не было ззяння ніякага. То бок яно ці то проста вось так неяк тэхнічна-механічна яно так спрацавала, ці праз тое, што гульнёю задумана было, каб яна менавіта так скончылася, халера ведае. Давай пасядзім, пачакаем. Наўрад ці яна скончыцца, гэтая бляха. Па гадзінцы. Да паловы ночы Аврора стабільна ідзе. Ну, вось штосьці бачыш. Марна скінуў. Давай мы вось тут пакінем 4. Хай будзе. Ну, там каля паловы ночы. Так, каля паловы ночы і было. То бок мы схадзілі, я забраў усё. Адзінае, што для мяне незразумела сталася, гэта тое, што праяў ніякіх не было, што ззянне кончыцца. Разумееш, што бок тыпу яно ззяла як звычайна, але ж дайшоў да дзвярэй, яны прагрузіліся і ўсё, фініш. Вось недзе атрымліваецца да паловы ночы яна і была. Тыпу трэба было лягаць не на 4 гадзінкі, а на 2 на яе, якія ведаеш, каб толькі вечар прайшоў і ноч пачалася. Вось, таму зараз трэба заняцца крыху такімі другаснымі рэчамі, але карыснымі. Ты, блядзіна, я ж забіў аднаго ўжо тут. Курвіска, ідзе ён. А, во, па дарозе ідзе. Схаваўся за мурамі. Да, зараз вось ты пакорміш тут сябра свайго шэрага. Хаця блыткі яму дасць. Даць аблізаць трэба. Што там у вас, пані, з погоды? Бо мы перазімувалі весну. Жы, перазімовуем лета. Не, па надвор'і нібы наладжваецца. Нібы наладжваецца. Тут абяцалі у нас, што 2 апошніх дні будуць без дажджу. І плюс 18-20. Але па факце, бляха, такі паскудны дождж, каб ты толькі ведаў, Вадзім. Крадзей, вецер моцны дзьмуе, і гэтыя аблокі лётаюць на небе, як Формула-1 нейкая, разумееш? І калі паўгадзіны святло, ніякіх праяў, і потым паўгадзіны дажджу, такога нармалёвага, буйнога, карацей, залівае напоўніцу. Вось. А потым зноўку паўгадзіны праходзяць і зноўку. Альбо аблокі проста лятуць, альбо яснае неба. Я, карацей, ось так пад гэтае надвор'е пазаўчора выходзіў па справах сваіх. Вось. І патрапіў, то бок я пайшоў у адное месца, зрабіў справы, выходжу, а там залівае, ёб тваю налева. І трэба было спяшацца ў наступнае месца, карацей. Парасоль быў з сабою, але ж яго ледзь не зламала проста ў руках праз гэты вецер і дождж. Вымак як цуцак. Глобальнае пацяпленне. Ну, хер яго ведаеш, праз што гэта, ну, як ёсць. Не заўсёды трэба мець цёплае, а нават жаркае лета. Паглядзі, слухай, можа быць ззянне сёння.
Як там у нас? Вечір. Вечір. Такое пришпільне на дворі. Я такое люблю, але гэта дома памідоры растуць них. Ведаеш, што у Беларусі іншая праблема. У нас жа ж, ну, трохі паўночней і вельмі часта бываюць гэтыя туманы. Карацей, смуга гэтая, якая есці гэтыя памідоры. Так што яшчэ не все так кепска, як магло быць у вас з гэтымі памідорамі. Так, ну нейкая такая смуга маецца, але і неба такое, як гэта кажуць, шмат абяцаючае. Хаця трэба дапаўсці з гэтым акумулятарам, ды ўжо чакаць, будзе гэтае ззянне ці не будзе яго сёння. Заадно і падвесці. Я мяркую, што мы ўжо дзень пратрымаліся на рыбе. Адпаведна, можна зноўку медвяжаціну трушчыць. Я на Мішаню 88 з Беларусі падпісаны, то хлопак на гародзе так нармаз гадуе. Мішаня 87. Я такога каналу не... Я ведаю, што з Беларусі ёсць прышпільны канал, і ён часам здымае беларускаю нават. Вось, і называецца ён... Курва! Толькі што ў галаве было, з 2 слоў. Ой, канал ягоны. А ён таксама пра ўсё, пра сад, пра гарод. Вось, пра проста ўчастак налагоджвання усялякага. Не, зацягнула смугою, слухайце. Шкада, що за ўсё адмяняецца ззянне паўночнае сёння. Ой... Типу дэкаратыўны сад, ці неяк так я называецца яго на гэты блог. І ён там цяпліцамі займаецца, што ў суседзяў распавядае, пра парэчку шмат здымаў з гэтую вясною. Так, ці мы дапаўзем да нашай базы да таго, як мы прагаладаемся ўшчэнт. Трэба будзе рагозіну з'есці якую. Бо мы так-то ўжо недалёка. Вось тут у нас крумкашы латаюць. І вось гэтая дуга, яна апошняя. Там ужо пачынаецца зона гэтай паліўнай станцыі. Якую трэба з'есці. Сонейка садзіцца за востраў. Там же шалень бегае, правда, вось там? Бо я бачу яго, так бы мовіць, бакавым зорам. Не, той хлоп далёкі від беларускай нацыянальнай, да яго цікавіць ратаванне гусенічных каркаровых гарод, як вы кажаце. Чакай, калі патрэбны табе ўжо дакладны канал гэты, я зараз табе скажу, як ён называецца. Можа, нават варта будзе спасылачку табе кінуць, каб ты не шукаў. Та ёб твою мать. YouTube, не дуры галавы. Чекай.
Дмитрієв сад, во. На тобі посилочку. Потягнулися далі. Ён мне чамусь, ведаеш, нагадвае таго чаліка з Расіі, які казаў пра гэтую сілу гарода і пра гуркі ў дупу там і гэтак далей. Не ведаю, можа іх манера проста падобная размаўляць. Вось, але гэты чал сапраўды добрыя рэчы кажа. Дзякую, пані, дзякую, падпісаць. Дзякую велічэзна за падпіску. Вось. Я на яго, дарэчы, Дмітрыеў сад гэты я знайшоў менавіта праз беларускую мову. Мне трапіўся ягоны ролик. Ці то напрыканцы мінулага года, ці то ў пачатку гэтага года. Вось ён зрабіў відос прышпільны. Так, ну що там? Як наші хлопці жывуць, пажываюць? Можа, ваўкі з'явіліся якія, не? Паглядзіць. Бо калі алені былі і ваўкі з'явіліся, то алені павінны былі збегчы. Не, яшчэ алені ходзяць, добра. То бок усё няблага. Так, смуга зацягнула. Ну, што, мабыць, не будзе у нас паўночнага ззяння, але ж зрэшты, мы хаця б зрабілі добрую справу нумар 1. Потым пойдзем у загадкавае возера за інструментамі. Яшчэ будзе сякеру з сабой взяць адтуль. Інструменты і сякер, бо сякера нам спатрэбіцца, каб цвілое мяса прыгатаванае, давай. Оп. Оп. Ну што, рызыкнем яшчэ раз, можа? Цвілое мяса. Давай. Бо мы, дарэчы, атруціліся ў адзін, калі ты раптам, я думаю, адзін дзень згубілі, чакалі. Чакалі, пакуль у нас пройдзе атручанасць. Так. Гэта кедравая, вось вугаль нам сюды трэба скінуць. Так. Галінкі сюды трэба скінуць. То схавай ужо гэты лук. Я кацапов не вытягу нават сюди в таким угла бляваць хочется пасля першых слоў. Єдине, що може на баб подивитися, але без гуку. Не, гэта шал мімасны, з менавіта мімасы ходзіць. Пра тое, як ён там прапануе гуркі гэтыя у дупу ўстаўляць. Ну, карацей, смешна. Ведаеш, гэта ж у іх там підарача нейкая маецца. Ідзе ты, о. Там, дзе гэта яшчэ Малашава, ціх, як і гэтая жанчына, якая там усялякую лухту вярзе. Так, усё. Нібы можна легче спаць, правда? Ну, давай на 2 гадзіны. Мы ляжем спаць, паглядзім, можа, усё ж таки з'явіцца ў нас ззянне. Нема. Яшчэ 2 гадзінкі. Попілі. Паўлітрыкі, правда? Колькі? 0,4, бляха. Баба дае просто... Так дае, бляха. 2 кілограми мяса. Да якія праблемы, на. Праглынула, не падавілася, толькі вадзіцу запіла. І тут просто ўначы прачнулася такая, ну блин, мага душыць. І паўлітра вады. Кірдык.
Як бутыльку пива закинула ў сябе. Так. Ну ўсё, лічы, што ноч прайшла. Давай пачакаем 2 гадзінкі. І потым ляжам, паспім яшчэ да ранку. А ўжо потым пойдзем. Блядь, ну... На што мне гэтае вось? Што я зрабіў табе кепскага, гульня? 3 дні запар, завіруха. Я далёкі, так, гэта я ўжо бачыў, чакай. А што гэта пілімкнула? Не бачу паведамлення новага. Так, вось кедравыя нейкія дровы, гэта нам спатрэбіцца, каб куфр зрабіць. Кедравыя. Мінус 2 будзе. І што? Вольная, ты мне прапануеш проста сядзець? Не, ну я так не гуляю, ну шчыра, блядь. Ну гэта ж не цікава, ну... Ай, халера тебе бяры. Твайго распрацоўшчыка туды ж. Так, давай я гэта возьму. Ножовка у мяне была, правда, ў інвентары? Так, была. Гэта ножовка, я думаю, раптам што трэба пайсці будзе напілаваць сабе гэтыя бярозкі, дрэўцы, клёны, якія мы не пілавалі на тых лакацыях далёкіх, дзе мы звычайна бункеры шукаем. Так. Што рабіць? Трэба неяк час скіпаць, правда ж? Трэба час скіпаць, нам нічога прапампаваць нельга. Было б няблага, дарэчы, пайсці зараз у будку тую, ды рыбу хаця б палавіць. Хоць штосьці было б. Дарэчы, у нас жа ж ёсць гэты Йорык. Памятаеце? Кая гэты інвентар, во. Стоп. Стоп, не тое. Куды тут Йорыка гэтага пакласці? О, дарэчы, сюды, мабыць. Інвентар, падаецца, так, размясціць. О. Шапец. Гэта, дарэчы, твая ідэя была. А гэта ж чэрап аленя, правда ж? У іх такое будова. Давай, будзем сядзець чакаць. Пакуль ты скончышся, паскуда. Я мог як чалавек проста ісці зараз сабе ў бок загадкавага возера. Так, спадзяюся толькі на тое, што усё будзе добра. Так, дзе нам трэба будзе прыйсці? Мы ж зараз, калі пойдзем тут, то выйдзем праз шчыліну. Мы выйдзем, во, правда? Мы каля гэс выскачым там, добра. Пазбіраем сабе яшчэ бярозку. Туды-сюды. Можа, наш прадак аўстралапітэк. Там сківіца не тая. Зубоў не было. Так бы было бачна, што там зубы ёсць, разумееш? Разцы гэтыя іклы. Вось. А там же ж зубоў не засталося. Бо я памятаю, ён хутчэй нагадвае мне казінны чэрап. Разумееш? Я алені не бачыў ніколі.
у жыцці. А вось казіныя, гэтыя кароўі ды конскія я бачу. Так, гэта ўсё трэба збіраць. Дровы ёсць дровы. Вось, каб ён, дарэчы, быў, ведаеш, такі, на патыліцы менш месца было, бо там тыпу мазгі у гэтага чэрапа велічэзныя, то я падумаў, што гэта, мабыць, нейкі конскі чэрап быў бы падобны. Хаця так. Нейкі разумны алень, карацей, хутчэй за ўсё. О, дарэчы, там жа ж у нас ёсць скура пумы. Можна адрамантаваць сабе каптурыка, каб цяплей было. Мерзнеш, дзевчына. Нам ще далеко ісці. Пакуль што выглядае не небяспечна. Усё больш-менш. Окей. Треба, каб цяплей было. То нешта я іду, бляха. Я узгадаў толькі зараз, што цягну заплечнік, наколькі мы вуголь цягнулі. Оленіку сапіенс, типу. Так, а мы ж тут давно не были. Тут же ж у нас на нашем шляху мусить быть волк уже. Где? Аккурат таки под нашим гэтым уваходом на цяснину. Так, на той складаності ще графік відів штук 5, один з рогами. А гэта ти зараз про що? Тут же ж один подається гатунок гэтых оленяў. Без усяляких вынятков. И это про что? Терапи? Ось так ось нават. Ну, треба буде позвертать увагу на все гэта. А потом будем сидеть и доследовать. Так вот с шерогом поставим. Небось злева хтось шоргається. Але сюди медведь не доходить злева. А волк, звичайно, не шоргає. Таким чином.
Вось ён. Так, возьмем чарапрюдзігера, чарапа-оленя, будем проводить параўнальную антропологию. Так, а во, глядите. Это вось той, так. Ну, что тут следы зніклі. А мы Рюдзігера, мы ж не хавалі яго, правда? Мы ж яго толькі дзяўчыну тую пахавалі. Каля вадаспаду. На забруджанай зоне. Так. До речі, Вадим, чув про таку гульню, як Red Lantern? Чи, типу, червоний ліхтар? Вона безплатно роздається у Steam. І, типу, трейлер такий пришпільний зробили, але потім почитав відгуки. Дик не вельми, треба буде, може, погуглити, пошукати, хто гулявся на ютубі. І проходження поглядіти. Відгуки часом вельми не вельми цікаві і добрі були на гэту гульню. Але так, звонку подається гульня пришпільна. Так, тут час від часу з'являється. Не, дуже далекий від ігрової екзотики. Не, там типу так само про дзяўчыну, якая выправляецца ў падарожжа на санях разом з собаками. Ну, з гэтымі, як іх завуць, лайки. Во. І трапляе там ва ўсялякі на Алясцы. І трапляе ва ўсялякі сітуёвіны, дзе там мядзведь іх атакуе. І все такое. Типу выжывач написано. Алекс, дай свою пошту. Якую пошту? Электронную маєш на увазі? Электронную. Так, чакай. Я тобі так само її у Дискорді скину, добре? Так, працоўны стол, Discord. Навряд ці у когось огляд бачу, ну такое. Дай знайти. Далі. Так. Помилочка. Все, полетело. А, когось бачу огляд. Такой крацей. Ну вось, і відгуки там такі. А трейлер був вельми добрий. Трейлер таки шапляє. Я аж не подумав, може вчора сісти де погуляти кришечку. Ось, але у нас на черзі йде Ведьмар 3 і Dead Space. Так, все, это можна сховати. Во што завтра будем гуляць, хлопцы? У меня 3 гульні, сапраўды 3 гульні, якія варта памацаць. Ну, памацаць у сэнсе таго, каб пачаць гуляць, тому што гэта будзе першы стрым, але потым будзе перапынак ажно на 1,5 тыдня амаль што. Без стрымоў. Евротрак.
симулятор які. Так, потім Dead Space, Ведьмар 3. А, і, до речі, ми ще у фермі не гуляли давно, можна ще і ферму запустити. Бок на завтра ось такі у мене пул. Ведьмара, слухайте, щиро кажучи, мені падається, гэта найгоршы будзе выбор, тому що з ім, падаецца, трэба сістэматычнасць, а ён выпадзе на 2 тыдні амаль. Калі завтра Dead Space, магчыма. Гэта будзе ператрус, таму што звычайна ж я жахасцікі не гуляю, не люблю. Вось, і гэта будзе такі адаптацыйны стрым. Хутчэй скрыны скінуў у Discord. Добра, дзякую, я потым гляну. Вось, Евротрак, так, ну, гэта гульня назаўсёды. Вона заўжды можна гуляць будь-калі. Ёсць настрой, гуляй. Там ёсць што парабіць і нам яшчэ, дзе пакатацца. Ну і ферма, у мяне там прагрэс ёсць, я ўвечары неяк сядзеў, усю гэтую муторную работу, працу рабіў, тое ці іншае, там па гэты ўраджай пазбіраў, гэтак далей, я там уже пачаў араць поле пад бавоўну. То бок можна там на стрыме, мне падаецца, шмат чаго паспець. Вось, так што Евротрак, ферма, давайте так, Евротрак, ферма, Dead Space, вось. Што на завтра? Вітанкі, паладзін, вітаночкі. Мерзне дупа дзівочая, паглядзіце. Шмат хп згубілі. Трэба будзе ў пячору нарэшце дабегчы, ды па сагрэцца там. Вогнішча нам не трэба, ды і нам не дазволіць з такім надвор'ем яго распаліць. Як там у нас? Амаль што вечар. Серыя 95 стрымоў, малайчына. А шалеть, якая серыя. Паладзін, ты шалёны проста. Гэта атрымліваецца паўгады? Ці колькі? Не, 3 месяцы. Не, чакай. У мяне стрымоў на месяц каля 20. 4. Амаль што 5 месяцаў. Без перапыннай з гэтай... Без перапынных праглядаў. Гэта жудасць. Як вы так робіце, я не разумею. Я вось, напрыклад, рабіў максімум 115 у Шагрэля. І тое, яно скіпнулася, і я з тае пары нават 20 не магу зрабіць. У мяне проста вось адно за адное чапляецца. То праца, то яшчэ што. То ўвечары там кудысьці трэба адляцець, і я ўключаю на фоне, яно там тыпу грае, але чамусьці ў серыю не ўносіцца. Ну, то бок я потым атрымліваю паведамленне, што серыя праглядаў скіпнулася. Ну, бля, і што рабіць? Ні халера ты не зробіш з гэтым. Вось. Крацей не там 10-20, вось так яно болтаецца як гаўно. Самі ведаеце дзе. 19 тыдняў. Так, 19... Ну, гэта... Не, ну... 19 тыдняў гэта калі 5 стрымоў, а ў мяне з часам бывае, бачыш, і 4. Як на гэтым тыдні, напрыклад. А на наступным дык увогуле будзе 0. Угу. Слухайте, кары нема, а дзе кара? Мы надоечы тут праходзілі, збіралі? З 2 кавалачкі. Штосьці забойся, што мы збіралі і тут праходзілі.
Так, пойдем согреемся. А потым сюды повернемся. Трэба будзе прайсці наўкола гэтай гары. Вот дастаткова ж просто стрык аднавіць. Некаторыя стрыкі просто дастаткова пасля стрыма, праглядзеўшы нейкую выразку пасля паведамлення. О, дарэчы, калі робяць гэтую шорцік нейкі, гэта та. То бок там рэкамендацыя прылятае, тыпу паглядзі гэта вось кароткае відэа, кліпчык. Вось, і будзе табе шчасце. А гэтае... Але калі кліпчыка ніхто не зрабіў, то ні халеры не атрымліваецца. Я ўжо так спрабаваў шмат разоў. Так, давай посядзім. О. Халера, бляха. Так, пойдем себе. Пусть там бачу ляжить. Там яшчэ ж адзін дзень даецца на тое, каб стрык аднавіць. А хер яго ведае, як яно там працуе. Наконт гэтага аднаго дня яно тыпу працягвае, не працягвае. Вось, таму што не заўсёды, я ж кажу, уключаеш, яно на фоне там ідзе, але стрык не аднаўляецца. Такое таксама было ўжо. Не аднойчы, а во бачу. Так, хадзем. Хадзем, нам трэба інструменты ўзяць, на базу павярнуцца. Бо калі будзе ў нас ноч, ззянне, то, адпаведна, нам лепш быць калерацыі, праўда ж? Абадраўся навакольнай бярозы нейкай. Не, гэта не гэтыя бярозкі. Гэта канадскія бярозкі. О, бляха, загнаў двух аленяў. Так. Можна было б, дарэчы, там зірнуць. Але добра, ўжо будзем павяртацца з інструментамі, то глянем кару там.
на гэтым востраве невялічкім. Наколькі памятаю, каляровая гама ў той жа аляскінскай гульні прыемная была. Ну так, вось такая ж прыблізна плюс-мінус. Там нічога такога выдатнага ў сэнсе 3D ці нешта падобнае, ведаеце. Unreal Engine. Не, там няма. Там сапраўды было ўсё такое вельмі адноснае, вуглаватае. Як тут гэта вось трава, дарэчы, вось. Як так яно выглядала. Карацей, каб фантазія не гэтая не спрошчвалася, а наадварот развівалася. Рызыка зляцела. Добра. Хаця да адносна цёпла ж, гэта ж можна закінуць будзе каля хаты там. Пасмажыць мяса мядзвежае, мы ж там не дасмажылі, нам перашкодзіў зноўку моцны вецер. Не заўважыў камент. Пра што? Ты пра бярозкі навакольныя? Ці ты пра што? Бо я не бачу іншага. Але пра бярозкі я ж казаў, што гэта канадскія бярозкі, а не расійскія. Таму так яно не працуе. Стоп. Слухай, дзета, што наконт Крайзіса? Во, Крайзіс яшчэ, слухай, так, там Алексеевич рабіў пераклад, памятаю, на першую частку. Так, слухайце, можна і Крайзіс, дарэчы, будзе пастрыміць пасля Far Cry'у. Вырве зноўку бомжур. Можна было пастрыміць. Адзінае, што я памятаю, што Альсевіч казаў, ён пераклаў без дыялогаў. Падаецца, так там было. Па ягоных словах. Можа, нешта блытае, вядома, але... Хто яго ведае? Можа, і не блытае. Так будзе паглядзець. Так, вецер дзьмуе. Давай зараз пасмажым мяса. Я спадзяюся, толькі вецер нам дасць гэтую магчымасць. Так, ну мы ж назад не пойдзем назад, мы будзем начаваць тут. Come on, little fire. Come on. Три палки только осталось.
Come on, little fire. Oh, yeah. That's good. Где? Сюди. Так, ось наші інструменти і секеру я з собою забираю. Секеру. Так, один возьмем. Палево. Как посмажить мясико. I wonder if I can drop any of this gear. Perfect. И 56. I'm starving. 2 хвилинки, 3 хвилинки. Так, добре. Не, бляха. Знову на дворі поднасирає криху, ну. І що, задзьмуєш? Воно ніби отсюль дзьмує. Ну, соправда, я напав всіх полетіть. 17. Так, готується, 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 ага. Готується, каже. Так. Єсть. Що ми тут маємо? Ще, може, приготуємо ГТМ? Когда что ветер? Я думаю, что может быть сегодня будет зимний. It's getting dark out here. Time to look for shelter. Давай досмажем. Інтерфейс тільки. Ну, слухай, я не ведаю, що там сапраўды тільки інтерфейс у його застався. Але, ну, без діалогу, то бок меню, предмети, я так розумію, інвентар нейкі. Я ж не пам'ятаю, там був заплечник, не був заплечник нейкі, але ж я пам'ятаю, що по сутнасці вырабаў там жа ж не было крафту ніякага. Бо калі было штосьці, то... О, бляха, завіруха пачалася. 30 хвилин. 43, 45, 31, 41.
Можа пакінуць. Я мяркую, што мы марна гэта распалілі. «17:28. 2 хвіліны толькі засталося, ты паглядзі. О, прыгатавалася. Пауза, апошнія 12 хвілінак. Ну і добра. Усё, пойдем спать. Гэткае надвор'е, калечнае. Што, ну яго нахер, правда? Тады давай. Не было і заплечніка таксама там. Блядь! Фу, дзякуй. Боже, спужаўся, што зараз праспім усё. Так, размовы ёсць нейкія. Ну давай. Прыслата пад зброю. Це што ты свержуць. Рагочаць з мяне, што я перапужаўся. Так, у інтэрфейс па сутнасці толькі аб'ясна зброя і рэжым нано-касцюма, ну і галоўна меню з наладамі, вядома. Ну вось штосьці такое, я таксама памятаю. Ну, сляды нейкія ў галаве засталіся. I can't seem to keep track of things right now. Things are fading in and out, like an old radio. Don't matter. Now, there's one more bunker to check. The conspiracy nut. Вожик повернувся. Гэта выдатна. Ты жывы. Мы тут размовы, бачиш, вядзем, якія не слухаем. Давай, так, спешл. Спешл давай 1. Так, соль не. Суп. І яшчэ капелюшек. Ой, бляха. І тут паліва для лямпы, тут для лямп паліва трэба. Курва. Да халеры. Ён просіць ад нас, не? 2 акумулятары, яны ў нас ёсць, гэтыя акумулятары. Так, я, бляха, з падпісчыкам учора бачыўся, хвайны хлопец, вярнуліся дадому о 2 гадзіне. Прышпільна. Так, ваўчыная шапка. Я, наколькі памятаю, яна лайновая. Усё ж такі каптур з гэтым лепшы. Давайте вось гэта яшчэ возьму. Акумулятор, тканіна, 2 літра мы сабе наробім. Так. А вось шкарпеты не ружовыя. Не хачу я не ружовыя. Мне ружовыя падабались. Гэтыя мне не падабаюцца. Не хачу. Мабыць, усё. Кабата, сироп. Шапка гэтая бессэнсоўная. Давай. Усё. Так. Галиначка, что ты мне тут покажешь на компьютере? Я кажа, мне пашанцавала тут быць шары. А, ну гэта мы ўжо бачыць 100 разоў, добра. Так, давайте пить воду и лягать спать. Добра. Задачку узялі? Узялі. Что у нас там по сне? Трэба чакаць сядзець. Бавіць час сабе. Раніца прыйдзе. Лёха, вітанкі, капрызная дзеўка. Не тое слово.
Тое, што капрызна, гэта не тое слово. Так, усё. Папілі. Інструменты ўзялі. Задачу мы таксама ўзялі сябе. Нам жа ж трэба ісці, правда, пра бункерах. Гэта ж таксама. Special request. Find the conspiracy's prepare bunker and search for a secret stash. Look for loose bricks. Bring what you find to the trade. Ой, каб хто нагадаў. Мы знайшлі апошняе, гэта было ва ўцешнай даліне. А праз уцешную даліну там была ваўчыная гара і попельны каньён. На попельным каньёне мы нічога не знаходзілі, таму нам трэба менавіта туды і лезці. Я правільна памятаю ўсё? Я амаль так на першы экзамен в універы прачнуўся, нож гэта рыхтаваўся, прылёг. Праз некаторы час разумею, што ўжо раніца і не разлупіўшы вочы, нага моя ўжо ляціць на падлогу ад тулава ўверх. Крацей вочы адчыніў поўнасцю, расплюшчу поўнасцю, толькі калі ўжо стаяў на нагах. Ну так, штосьці падобнае. То бок нам трэба ісці ў попелку. А ў попелку ісці гэта... Так, ну нам трэба цягнуць з сабой гэтыя інструменты. По-любому, якія ў нас зараз ляжаць у заплечніку. І што? І ўсё? Мясо медведя прыгатаванае хлоп. 2,27 хлоп. І гэта праз газ трэба лезці. Бо мы ўжо калі апынемся зноўку ва ўцешнай даліне, то мы гэтыя інструменты мусім забраць з сабой, таму што там ёсць пераход жа праз пячору. Так, я выбачаюся літаральна хвіліну, бо мне там панапісвалі чацік. Так. Так. Сытые і п'яныя, так я разумею ложак. Пупханыя. Такое сабе гучыць, мне падаецца.
Так, зараз толькі думаю яшчэ, дзе пакінуць інструменты, сякеру. Каб мне цягаць з сабою туды на Ваўчыную гару і ў Попельны каньён. Фыр-фыр-фыр-фыр. Полетела. Бук там бадзяецца ўсё. I can't feel my feet. На дворе для перахода такое сабе. Холодновато. Так, а інструменты, слухайце, мабыць, трэба ў клуб закінуць. Адзінае, што база ў нас не ў клубе, у амбары. Там у нас і мяса, і вада, і ўсё астатняе. А можа быць і туды, у амбар лепш. Містер Осімбіт патата, вітанкі. Рады бачыць. Що тут ёсць што? На схіле нема. Так, а калі наверсе паглядзець? Наверсе ёсць. Так. Дзве ўжо няблага. Адзем на гэс. Так, кепска, што вецер падымаецца. Не хочацца, бо калі мы пройдзем праз гэс, там хутчэй за ўсё будзе завіруха, яно перанесецца ўжо ва ўцешную даліну. Карацей, такое сабе. Не смешна. Забери у ГЭС 2 плакаты? А що там за плакати? У мене палива, на жаль, у ліхтари мало. Бо бадяться такое собі. По ГЕС. Може потім ніяк. Що у нас, до речі, по дровах 8. Давайте хай будуть. Туристичне. Зайшов одразу наліво. На, бачиш, зовсім немає гэтага палива. Може придеться витрачати запалку. Не, нема тут плакату. В режимі кастомізації. Не, я розумію, що як їх класти, але ось я бачу тільки тут. Плакат взяти. Можна, наприклад, гэта. Подається усё.
Так, хай його ліха. На стеллажі не плашмя лежать? Так, ну добре, давай вже потім. Темно. Речі, ліхтар башня на столі. Їх усього 3 види. Угу. Так, щоб такого зробити, покуль согреться. Ми тут іще ущент не змерзли. Тільки переохолодження зробили. Там уже ж ми навіть і під завірухою добіжимо до переходної печори. 4 кіля. Що себе гэтым зараз з собою сякерую, гэтую цягнем разом все гэта на 3,25 кілограми. Вовою. Нормас. Доволі шмат. Так, можна тут на подлогу покласти. Кринь, кордонка. І полетели. Спадзяюся, хопіць нам часу, каб дабегчы да пячоры. Там Шира, ідзе забойца. А, ідзе за нами. Адверне свою увагу зараз на трусу. Мы его прывядзем да іх. Цуцик. Далеко дзе? Sure getting cold. Цікаво, пакуль мы тут будем ісці, ён жа ж не адчэпіцца ад нас, правда? Не гледзячы на тое, што мы за рагом зараз ад яго. Нешта там рыкае, гаркае. Во, а з зямлёю ўжо не так усё, правда? Не? Все ж таки рыкае. It's so cold. I just want to lay down for a bit.
Хтосьці яго не бачыць. Так, а ўжо калі ва ўцешнай даліне пад такім надвор'ем ісці, то гэта не вельмі добрая ідэя, праз тое, што там шлях даволі далёкі. Мы там змерзнем моцна. Бо гэта будзе складаней зараз. Сюды не. Сюды лепш. Ну, тут у нас нават вугаль ёсць. Схавай ліхтары. Як тут тебе пакласці, каб адпачыць? Паспаць, мабыць, не. Давай пачакаем. Ёсць у нас надвага. Казвай, чаму? Таму што 20 назбіралі. Добра. Шкада. Трэба чакаць. У такое надвор'е дакладна не пойдзем. Можна паспаць, дарэчы, таму што ў нас там, як план максімум, зараз перайсці на Ваўчыну гару. Што шуміць завіруха. Вось, а калі мы перайдзем на... будзем накіроўвацца туды, там трос ёсць. Трэба караскацца па іх. Стихла. За все не стихло. Яшчэ белае. Ну вось, паўдні праябалі, так бы мовіць. Не разумею, штосьці там ці то слабое, ці то гэта яшчэ дзьмое. Загенчыў.
Это атрымліваецца у нас завіруха 4-й дзень запар, правда? На 3 розных локациях. Давай сядзім. Уже вечер. Уже вечер. Так бы мы за гэты час уже б дайшлі да Свірана хаця б. Вон. Так, як мы тут? Идем. Ну что, Миша, ты недзе тут? Побач з нами? Значит, зараз мы ідзем у Свіран, там начуем, менавіта там, я думаю, пакінуў інструменты разом з сякерою. Вось, і будем ісці далей у Попельны каньён. Так, у нас что яшчэ? Паўгадзінкі недзе старому маецца. Ну, мусім просто дайсці хаця б у гэты каньён. А уже потым будзе бачна, дзе што. Гэтым разам не рэснуўся медведь. Ходим спокойно. Тепло нібы. Минус 30, курортное надворье. Ну, девчина, вы помыляетесь. Температура поветра минус 29, еще минус 13. Раз ветер мы губляем. Дзякуючы сваёй вопратцы, якая на нас маецца, мы себе пачуваем няблага. Ну не, ну давай не ў твар. Давай ты куды-небудзь у іншае месца будзеш дзьмуць. Вітанки, цердкі. Не хачу, каб ты, бляха, зараз пачынала мне тут зноўку завіруху нейкую. А яна менавіта завіруху мне і дае. Неяк смуга налятае. Плюс-мінус. Одно і добра, што вось мы зараз ідзем і не рэснуўся ні мядзведзь, ні котка рэснулася. Усё ж такі. Гэтая паскуда, яна рэсаецца, падаецца заўсёды. Без выключэнняў. Так, галоўна, каб ніякай звірухі, каб мы бяспечна дайшлі да Свірана свайго. Бо хавацца ў клубе таксама не хочацца, там ежы няма. Прыйдзецца раго зжэрці. Так, добра. Смуга гэта добра. Адпаведна, зараз цёпла, адпаведна, не будзе завірухі. Тое, што трэба. Спакойна ідзем да базы.
Там Ральф як сёння стрыміць ці не? Ёсць да каго ў рэйд ісці? Неяк яна не голасна сёння раве, гэтая котка. Дзвініце, дзвініце, дзвініце. Дзвініце, гэта шутер нейкі, падаецца, не? Незвычайна для Ральфа, калі так. Так, вось дорога, налево. Divinity Original Sin. А падаецца, ён гуляў ужо ў гэтае. Толькі гэта не шутер. Тэсты не падаецца завецца гэты шутер, правда? Под мостом. Гэта мы з сабой. Не-не, што ты прапануеш не тое мне. Так, РПГ пакрокавая. Ну, ён заўсёды ж гуляю ў РПГ. Ці ў індзі нейкай. Яго лютая рагана з камандай прасоўваюць. Пару дзясяткаў стрымаў ўжо было дакладна. А я ўсё прапусціў, так? Тралюецца. Не, ну я не фанат проста гэтых рэчаў. Ужо як ён. Вон тут, дарэчы, сёння мне прапаноўвалі Skyrim пагуляць, то ніякага жадання. Не мая гульня. Я памятаю, калісьці пачынаў, калі яна была на хайпе. Вось, і штосьці я там пайшоў па задачах, знайшоў па дарозе нейкую пячору, палез у гэтую пячору, страціў, мабыць, гадзін 6 свайго жыцця на тое, каб даследаваць гэтую пячору. Краці, жудасць. Бадзяцца, не перабадзяць усю гэтую мапу. Дзвініцеўскае лобі. Не кажы, Skyrim выжывання, ну нібы так. Нібы так. Так, я тут пакіну інструменты, слухаць, я толькі бачу, што ў нас яшчэ да халеры з цягавітасці. Вось. І чаму б нам не пайсці? Што нам тут сядзець, губляць, марнаваць час, правда? Дзе ты? Сякера, інструмент. Одное, другое. Усё. Калі павернемся, то забяром. Ну, на адваротным шляху, бо нам далей у шахту і на гэты. Ой, галера. І на узбережную шашу. О. Прыгатаваны, добра. Нейкі маленечкі кавалачак. Сюды. На 19. Там ваўкі ў нас бадзяюцца. Дарэчы, можа хто ведае, ёсць беллакалізацыя аматарская на Skyrim, ёсць, але яна пад Anniversary 1 зроблена. Edition.
Пойде она на Special Edition. Оу. Питаннюшка. Ось тут, до речі, ще полутать кори. Ай-яй-яй-яй, але гэта ўжо давайте потым, калі будзе святлее. Пакуль у нас тут вечар, лепш прайсці. Трэба спрабаваць, паладзін. Я табіраю спрабаваць. Усё са спешала ідзе на аніверсері, але не устае на спешл. А? Аднабаковы. Гэта як ён называецца? Пасаванне. Як клапан працуе толькі в адзін бок. Тут паскутнік. Я думала адаптаваць, але пакуль занята іншым. Ой, все занятыя наўкола. Усе маюць што рабіць. Вітаю, вітаю. Так, тут праз гэтыя горы не падняцца, нам трэба шукаць самалёт, там ад самалёта ўжо направа, гэтак далей і гэтак далей. Урэшце заўсёды можна заняцца спуньканнем. Фактычна. Спунькаць, ніхто табе не пашкодзіць. Можна і тут падняцца, дарэчы. Але не, мы сюды не пойдзем. Бо нам трэба на іншы трос вытрачаць свае сілы. Так, я адзінае, што ведаеце, зараз думаю. Можна было б, дарэчы, пралезці. Там паспаць, але б гэта ноч была б ужо. Калі ноччу будзе паўночны зенит, то там нас ваўкі сустрэнуць. Ну, то будзе такое сабе шчасце. Давай паспрабуем па класіцы. У абход. Бяспечны, але ў абход. Каб не вытрачаць шмат цягавітасці. І там ужо з наскоку паспрабаваць залезці на той трос. Ён высокі даволі, на жаль. Сумуюць. Кажуць, сківіца, баліць ужо, нічога ў роце не трымаў даўно, ніякай лыткі, ніякай рукі, нічога. Подобрали, подобрали.
бідний Юрик. Дякую за кліпчик. І дякую Богу, тут нема ніяких драпежників, можна спокійно переходити. Я ж талянуюся апошнім часом кліпи робити. Ну што паробіш? Гэта ж усё залежыць ад настрою, мне падаецца. Ёсць настрой рабіць кліпчыкі, дык робяць. Няма, дык без кліпчыкаў як-небудзь пражывем. Я вось, напрыклад, у Твічы ніколі не шукаю кліпы. Ды яны не трапляюцца, шчыра кажучы. Адзінае гэта толькі... Ведаеш, калі гэты стрык злятае, і табе там паведамленне прылятае ў Твічы, што тыпу працягнуце свой стрык. Вось паглядзіце сюды. Ты націскаеш, паглядзеў, стрык працягнуўся. І ўсё. А з чаго нарэзачкі рабіць і глядзець? А, нарэзачкі для ўсе на месцы? Гэта я маеш на ўвазе. Так, палова цягавітасці, бляха. Ведаеце, трэба будзе ўсё ж такі легчы паспаць. Бо я хвалююся, паловы нам не хопіць, тому што яна значна павольнейша пачынае паўсці наверх, калі мы стомленыя моцна. Так што лепш уначы будзе лезці. Я гляджу зрэзку, але звычайна кліпы ў грэцкі разнастайны. Добре йдуть. Міхася маєш на увазі? Грези. Нарезки, гарезки. Ну, блін, хвалююся. Хопіць у нас сапраўды цягавітасці, каб залезці на гэты трос. Там жа ж прыступка ёсць, і там... Ёсць прыступка. Высока. Так, давай піць. Давай спрабаваць. Раптам, што унізе там адпачнем. Так. 64-97. Туди давай. Погнали. Може, треба було, до речі, не води, а кави бахнуть. Я нічого не подумав одразу. Але хапає. Хапає. Це добре. Все. Так, буду ведаць, чвэрць патрэбна. Чвэрць стомленасці. Каб залезці. Так, бяжым да нашага сховішча, і там мы адпачываць будзем ужо.
Зараз ультанула, позяхаючи, колькі дзень трэба, каб выспацца пасля падарожжа. Ну, цяжкае пытанне. Мне, дарэчы, хапае звычайна 2 дзён, каб толькі паспаць у гэтым, у нармалёвай плыні. Ну, то бок, калі гэта 8 гадзін прыблізна. Каб не гэтае, каб цябе ніхто не турбаваў уначы, каб ты не прачынаўся і гэтак далей. Ось. А аднаго звычайна мала. А вось другі, калі ўжо нармалёвы, то адразу так хапае ўжо. Адчуваеш значна сябе лягчэй і лепш. Стамілася дзяўчына. Тут придется ўжо ўзяць у рукі лук. Раптам сустрэнем свайго блахастага сябра. Так, нейкая смуга, бляха, ніхто не бачна. Ось бачу поле. Ноч, смуга, холера. Шея, дзяўчына, не дыхай так. Бо трэба на ўсе вушы чуць, што наўкола дзеецца. Ашалець проста. Та ёб твою налево. Так, вибачаюся, хвилина, не треба затягнути заслон. Так, что у нас тут деется? Ага. Крыху лепш. Добре. А то зовсім нічого не було бачно. Дрэвы, сцежка. Ось тут мусіць быць наша хата недзе. Паблізу ўжо. Ось яна. Так, добра. Мы дайшлі. Наша мета пайсці на попелку. Ось, але мы тут будем захоўвацца ўжо.
і разыходзіцца. Так, скідай. Дзяўчына, ўсё. Ваўкоў не сустрэлі, і гэта выдатна. Так, крыху папілі. Лягаем спаць. Раніцу вось пачнемся ўжо. З'ямо там тое, што за дзвярыма ляжыць на куркі, я памятаю, гэта ваўчынае мяса і аленье мяса мусіць. Яшчэ ноч. Добрага дня. І табе таксама добрага дня, Вадзім. Дзякуй, што зайшоў. Вось, працягнем з Лонгдарка. Нагадаю, ужо праз тыдзень. Так, ужо у ліпені, хутчэй за ўсё. Вось, на бягучы момант усё. Дзякуй усім велічэзна, хто там на ютубе, спадзяюся, падпісаліся, падабайку паставілі. На твічы мы зараз пойдзем у рэйд. Заўтра будзе гульня, новая, хутчэй за ўсё. Ну, але будзе бачна. Дарэчы, і Вулдайф яшчэ стрыміць, і Незнарок яшчэ стрыміць. Сатісфактор, дарэчы. Пойдзем на Раліф, Раліф уже там перакіне вас куды-небудзь. Усё, як заўсёды, падтрымлівайце вольны беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Вось, мы з вамі пабачымся ўжо заўтра. Усім добрага дня, добрага настрою і ўсім пакуль.